Усіх вітаем, гэта агляд на радыё Рацыя. Як вы ведаеце, у пачатку гэтага тыдня на 80-м годзе жыцця гэты свет пакінуў палітык Александр Міленкевіч, як лічыцца, палітычны лідар дым-сілаў Беларусі ў другой палове 2000-х. Але за лічаныя дні ў пачатку гэтага месяца, жніўня, у іншы свет адышоў цэлы шэраг знакамітых у мінулым заслужаных беларусаў. Нешта адбываецца на метафізічным узроўні. Сыходзіць эпоха. Давайте прыгадаем гэтых выбітных людзей і што стаіць за цэлым шэрагам смерцяў апроч фактару старасці. Рацыя. 8 жніўня стала вядома, што гэты свет пакінуў Леанід Выдрыцкі, трэнер легендарнага беларускага гімнаста Віталя Шчэрбы. Педагогу было 74 гады. Чаму Выдрыцкі, пра якога вы наўрад ці чулі, гэта гістарычная асоба, няхай для спорту. Ягоны вушань Віталь Шчэрба на Алімпіядзе 92 у Барселоне, дарэчы, пад бел-чырвона-белым сцягам здзейсніў неймавернае. Узяў 6 залатых алімпійскіх медалёў. Гэта унікальнае дасягненне ва ўсім сусветным спорце, калі атлет за адныя гульні бярэ столькі золата. Падобнае паўтаралі толькі ў плаванні, дзе ёсць магчымасць здабыць больш узнагародаў, як гэта зрабіў Майкл Фэлпс. Рэкорд Шчэрбы доўга трымаўся ў кнізе рэкордаў Гіннеса. І Леанід Выдрыцкі, які трэнаваў Шчэрбу з нуля і удзельнічаў у падрыхтоўцы гімнаста да тае алімпіяды, да самай смерці быў для вучня вельмі важным чалавекам. Рэакцыя Віталя Шчэрбы на смерць настаўніка сама пра ўсё кажа. Для меня он не просто был тренером. Он был моим вторым отцом. Он мне дал дорогу в жизнь. А это очень многое значит. Я никогда тебя не забуду. Я всегда тебя буду помнить, любить. Пусть земля тебе будет пухом. Соболезнования всей семье, близким, друзьям, коллегам. Покойся с миром, дорогой мой любимый тренер. Праз 2 дні пасля смерці Леаніда Выдрыцкага не стала яшчэ адной знакавай асобы. Гутарка пра Мікалая Казеку. 10 жніўня ён памёр ва ўзросце 76 год. Ягоная гісторыя не толькі пра спорт, але і пра палітыку. Мікалая Казеку называюць самым паспяховым беларускім трэнерам у гісторыі. Ён развіваў фрыстайл у Беларусі з нуля. Дасягненні фантастычныя. Зімовыя віды спорту трымаліся на Казеку. Ягоныя вучні ўзялі аж 4 залатыя медалі на алімпіядах 10, 14 і 18 гадоў. А яшчэ было 2 срэбры і 2 бронзы на алімпіядах. Мікалай Казека да пары да часу быў вельмі лаяльным да Лукашэнкі чалавекам. Але ў 2020 годзе пасля так званых выбараў падпісаў адкрыты ліст спартоўцаў Беларусі з асуджэннем пасля выбарчага гвалту. І трапіў у апалу, страціў пасады. Праўда, у 22 годзе ягоная вучаніца Ганна Гуськова стала срэбнай медалісткай алімпіяды ў Пекіне. Разышлася інфармацыя, што Мікалай Казека няўдала ўпаў на лецішчы і загінуў у выніку гэтага падзення. І гэта не ўсе цяжкія страты ў апошнія дні. 30 ліпеня, зусім жа нядаўна, на 82 годзе жыцця не стала самага вядомага беларускага баскетбаліста ў гісторыі Івана Ядэшкі, алімпійскага чэмпіёна 72 года ў складзе зборнай СССР. Без Ядэшкі не было б таго золата. Пасля распаду Савецкага Саюзу жыў у Расіі, але называў сябе беларусам. Ядэшка нарадзінец гарадзеншчыны. У дзіцячыя і падлеткавыя гады гуляў супраць будучага навукоўцы, чыноўніка і палітыка Александра Міленкевіча, якога не стала 11 жніўня ва ўзросце 79 гадоў. У другой палове 2000-х Міленкевіч, паўтаруся, быў галоўнай асобай дым-сілаў Беларусі. Выступіў супраць Лукашэнкі, хоць дзейнічаў і асцярожна. Важна, што гэты чалавек быў інтэлігентны і беларусацэнтрычны. Пра Міленкевіча прыгадвае ягоны вучань і паплечнік Юрась Мелешкевіч, сёння намеснік старшыні БНФ, экс-палітвязень. Александр Міленкевіч гэта той чалавек, з якім звязана цэлая эпоха беларускага палітычнага жыцця. Пасля яго перамогі на Кангрэсе дэмакратычных сілаў у 2005 годзе фактычна ён быў адным з рэпрэзентантаў беларускай еўрапейскай палітычнай плыні для Европы, для шматлікіх нашых міжнародных партнёраў. І ўнутры Беларусі ён выконваў гэту функцыю галоўнага камунікатара з аб'яднанай Еўропай у мэтах перахода Беларусі ў еўрапейскую прастору, пераходам на еўрапейскія стандарты жыцця. Ён быў чалавекам, які, наверное, увасабляў сабе гэтую важную місію. Пры гэтым ён быў абсалютна беларусацэнтрычным, ён меў такі погляд на жыццё, які характарызуе яго як чалавека з высокай культурай, беларускай культурай.
Вось. Таму я думаю, што ён задаў пэўны высокі стандарт палітычнай культуры ў Беларусі, пасля чаго іншым толькі застаецца, ну, ёсць заўжды з чым сябе параўнаць з тым эталонам, якім для нас з'яўляецца Александр Міленкевіч. Навошта я кажу ў гэтым відэа пра памерлых, не толькі каб прыгадаць выбітных некалі знакамітых беларусаў. Усіх гэтых асобаў, што калісьці былі на першых газетных палосах, не стала цягам 2 апошніх тыдняў. Шаноўныя гледачы, канешне, паводле беларускіх мерак усе памерлыя былі ў паважным узросце, але што такое адбываецца? У гэтай тэндэнцыі з масавымі смерцямі бачыцца не толькі супадзенне. Сыходзіць эпоха, сыходзіць пакаленне. Хоць гэта многім невідавочна, наперадзе новая эпоха, будуць змены ў Беларусі, якія ведае толькі Всевышні. Прапаную звярнуць увагу на 2 аспекты датычна будучыні Беларусі. У ранейшых выпусках мы папярэджвалі пра небяспечныя сцэнары, што Беларусь, на жаль, можа пераўтварыцца ў арэну вайны ў момант. Не дай бог, канешне, але ў разе, калі Пуцін вырашыць атакаваць краіны НАТО ў Еўропе, тут гутарка пра масіраваны ракетна-дронавы удар, не пра прамую акупацыю. Удар у адказ з вялікай доляй імавернасці нанесуць менавіта па Беларусі. Ці чытаецца варыянт, што пасля маштабнай мабілізацыі ў Расіі Крэмль захоча ўвесці частку кантынгента ў Гомельскую вобласць для лепшага кантролю з мэтай большага ціску на Чарнігаўскую вобласць Украіны і больш эфектыўных удараў па Кіеве. Можа такое адбыцца, раз ужо адбылося ў 22 годзе. Такая імавернасць рэальная, у такім разе будзе вайна ў Беларусі. Не калі-небудзь там, а праз месяцы. Вось і выданне The Wall Street Journal на мінулым тыдні выпусціла артыкул са спасылкай на выведку ЗША. Амерыканцы чакаюць, што Пуцін можа пайсці на эскалацыю ўжо з восені 26 года. Раней не чакалі, а сёння чакаюць. Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь вызначыла алгарытм эвакуацыі гісторыка-культурных каштоўнасцяў падчас вайны. Што трэба вывозіць у першую чаргу, што ў другую, таксама ж не проста так. Украіна, дзе шчыра не жадаюць вайны ў Беларусі, вымушаная праводзіць усё больш жорсткую палітыку ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Відавочна, што украінцы ўкрай не хочуць уцягваць Беларусь у поўнамаштабную вайну, але калі роля нашай тэрыторыі стане для Расіі вырашальнай, незаменнай, то хто ведае, чым гэта можа скончыцца, нават калі РФ не ўвядзе ў Беларусь кантынгенты. Раней на канале Радыёрацыя вайсковы эксперт Сергей Грабскі тлумачыў, што украінцы разглядаюць магчымасці перарэзаць лагістыку з Беларусі ў Расію. І вось у пачатку прайшоўшага тыдня на беларуска-расейскай мяжы ў пункце пропуску Чырвоны камень, я так разумею, што з расійскага боку, дроны ударылі па фурах. Нейкім чынам там з Беларусі ехалі іранскія фуры ў суправаджэнні вайскоўцаў. Выглядае, што перавозіліся кампаненты для зброі. Падбілі 2 фуры, нібыта ёсць загінулыя і параненыя. Нібыта пацярпелі беларускія вайскоўцы. Вайна ўжо ў метрах ад Беларусі. Ёсць супрацьлеглая тэндэнцыя. Як мы паведамлялі тыдзень таму, улады ў Беларусі імкнуцца перанесці да сябе найбуйнейшыя склады расійскіх маркетплейсаў Азон і Wildberries. Не выглядае, што ў Беларусі нехта збіраецца ваяваць. Тылам Расіі быць гатовая, зарабляць на вайне гатовая, ваяваць не. У складанай ды небяспечнай сітуацыі, якая падступае, а справа не толькі ў мілітарных ударах, але і ў эканамічных катаклізмах у Беларусі, пра што папярэджвае украінская выведка, для лукашэнкаўскіх уладаў маюцца перспектыўныя магчымасці. Глядзіце, украінцы б'юць па расійскіх портах на прайшоўшым тыдні па Новарасейску, а расейцы па Адэсе. І тыя і другія могуць у такой сітуацыі вывозіць на экспарт толькі каля 20% зерня. А зерне стратэгічны тавар. Зерне хвалюе і Трампа, і Сі, і сотні іншых лідараў. Як лічыць стратэгічны аналітык Ігор Тышкевіч, для Украіны ў 26 годзе можа ўзнікнуць неабходнасць чыгуначнага транзіту зерня ў порты Балтыі праз Беларусь. Таксама штаты восенню паспрабуюць разблакаваць экспарт беларускага калію, каб паслабіць пазіцыі Канады. І калій можа пайсці праз Клайпеду ў абмен на зерне, і там Лукашенка будзе зарабляць. Кіеў атрымае экспарт зерня праз Беларусь, Менск дасяг да нерасійскіх портаў. Гэта можа быць мэтазгодна і для паслаблення залежнасці ад Масквы. Ну і ў такой сітуацыі ствараць праблемы Лукашэнку украінцам як бы не камільфо. Сітуацыя, якая будзе разгортвацца ўвосень, сапраўды непрадказальная. Смерці вядомых беларусаў, сыход эпохі, сыход пакалення
могуць на метафізічным узроўні азначаць, што і эпоха Лукашэнкі ідзе да свайго завяршэння куды больш імкліва, чым многім падаецца. Наступныя месяцы будуць для Беларусі вельмі важныя, калі не вырашальныя.